Вітаю, вы глядзіце канал плюс-мінус, і сёння з намі на сувязі Леонид Судаленко, беларускі праваабаронца і былы палітвязень. Добрый вечар, спадар Леонид. Добрый вечер. Скажите, калі ласка, вось сёння мы даведаліся пра тое, што Міколай Статкевіч ужо знаходзіцца на волі, і таксама стало вядома, што вызвалілі сёння і цяжарную жанчыну Наталлю Левую, якая знаходзіцца на 9-м месяцы цяжарнасці. Мы ведаем, што уласна вы гэтага чакалі, а ці можа вы пагадзіцеся пракаментаваць гэта? Безумоўна, той факт, што Мікола Статкевіч урэшце-рэшт апынуўся на волі пасля ўсяго таго, што з ім адбылося, безумоўна, гэта вельмі добрая навіна. Я думаю, што гэтага чакалі ўсе. Нават я думаю, што чакалі гэта і прыхільнікі Лукашэнкі, таму што насамрэч сітуацыя выглядала, калі б, не дай Бог, здарылася горшае, напрыклад, таму што мы ведаем і ўзрост Міколы і вялікі велізарны яго тэрмін, каб, не дай Бог, здарыла штосьці з ім у калоніі, то, безумоўна, гэты выпадак бы быў у гісторыі Беларусі. А так, ён на волі, і гэта вельмі добра. Няхай Бог дае яму здароўе, кажуць, у яго не вельмі добра са здароўем. Тым не менш, я думаю, што на волі ён хутка прыйдзе ў сябе, і я віншую ўсіх нас, усіх беларусаў з гэтай вельмі доброй навиной. Что тычыцца другой навины про вызваленне цяжарной жанчыны з Бярэсці Наталлі Левай, безумоўна, я таксама прыклаў, можна сказаць, сваю руку да гэтага кейса, тому што не далей як напрыканцы студзеня, 10-3 тыдні таму, пасля таго, як адна з вызваленых палітвязынак з гомельскай калоніі распавяла пра гэты кейс, я, як шматдзетны бацька, не застаўся ў баку ад гэтага кейса. Ён мяне вельмі узрушыў. Як так? У нашай краіне ўжо 5 гадоў, як вось рэпрэсіі, такія вось, і не было ж яшчэ такого выпадка, каб наражалася за калючым дротам, наражалася палітычна не ўмаляць. Гэта такі выключны выпадак. Я запісаў зварот да Лукашэнкі у TikTok. Мне дакладна вядома пра тое, што Лукашенко глядзеў гэты зварот. Ніякай інфармацыі цягам трох тыдняў не было, і вось зараз такая навіна. Я вельмі ўсцешаны. Я сёння запісаў зноў, не зварот, а хутчэй падзяку, выказаў падзяку усім прычасным. Зноў жа ў TikTok выклаў гэты ролик, падзякаваў усіх, хто дамагаўся вызвалення менавіта цяжарнай жанчыны. Сёння стала вядома, Лукашенко памілаваў цяжарную палізняволеную жанчыну, якая ўжо ў сакавіку чакае дзіця. Гэта важны гуманітарны крок. Дзіця павінна з'явіцца на свет у свабодзе, побач з маці, а не за кратамі. Для любой сям'і гэта пытанне жыцця, здароўя і будучыні. Я дзякую за прынятае рашэнне. Яно дае надзею і паказвае, нават у складаных абставінах можна знайсці чалавечны падыход. Грамадскі голас і міжнародная ўвага спрацавалі, як бачым, разам, але ў зняволенні застаюцца іншыя жанчыны, хворыя, людзі ў цяжкім становішчы. Міласэрднасць – гэта не слабасць, гэта сіла. Таму не спыняемся, бо за кожнай справай чалавечае жыццё. І справядлівасць павінна быць поўнай. Гэта таксама другая на сёння вельмі прыемная навіна. На ваш погляд, Леонид, ці павінны быць хоць нейкія камунікацыі на вось такім, мабыць, нейкім умоўна бытавым узроўні паміж бакамі, і ці будзе ад гэтага плён, на вашу думку? Дакладніце пытанне вы пра бакі. Што вы маеце на ўвазе, калі кажаце паміж бакамі? Так бы мовіць, прыхільнікамі афіцыйнага Менску і прыхільнікамі апазіцыі. Я, калі вызваліўся з калоніі, прыняў для сябе не вельмі такое простае рашэнне не маўчаць, быць публічным. Таму што іншага выйсця, як размаўляць, няма. Я тады сказаў, што з д'яблам буду размаўляць, калі толькі буду ведаць, што ў выніку гэтых размоў хоць адзін палітычны вязень зможа знайсці свабоду, выйсці на свабоду.
Вось, і ўвесь гэты час я з'яўляўся публічным і пацверджую на сёння, што зноў жа я гатовы размаўляць з любым, хто можа ўплываць на працэс вызвалення палітычных вязняў. Тым, хто зараз сядзіць у камп'ютары і кажа, вось, што маўляў, вось санкцыі гэта добра, трэба давіць да апошняга палітвязня. Я адкажу так. Усе вы ведаеце адносіны афіцыйнага Кіева да расейцаў. Тым не менш, афіцыйны Кіеў вядзе перамовы з рускімі дзеля таго, каб вызваляць з палона сваіх грамадзян. Военнопалонных я маю на ўвазе. Любая вайна, любыя канфлікты, яны заканчваюцца перамовамі рана ці позна, і беларускі бок, я маю на ўвазе афіцыйны Мінск, сядзе за стол перамоваў дзеля таго, каб наладзіць нацыянальнае прымірэнне. Это тое, пра што казаў мой калега, сябра, нобелеўскі лаўрэат прэміі міра Алесь Беляцкі з-за кратаў. Ён прызываў бакі да прымірэння. Інакш, калі не будзе прымірэння, нам, як казаў жа зноў Алесь, нам прыйдзецца браць у рукі сякеру. Іншага шляху, кроме як перамоваў, я не бачу у гэтай сітуацыі. Пагэтаму такія вось перамовы, якія ўплываюць на вызваленне палітвязняў, мне падаецца, трэба працягваць. Мы бачым, што робіць у гэтым сэнсе амерыканскі бок. Прызначыў нават амерыканскі прэзідэнт, прызначыў нават спецпасланніка Джон Коула па Беларусі ў гэтым пытанні. Працэс вось вызвалення працягваецца, ён не спыніўся, да, ёсць такія вось перапынкі вялікія, 2-3 месяцы. Часткай вызваляюць, а не ўсіх адразу, як пра гэта прасіў Трамп. Ну, тым не менш, працэс вызвалення працягваецца. І тое, што сёння Мікола на волі, і тое, што вядомыя палітычныя вязні, я маю на ўвазе і Бабарыку, і Машу Калеснікаву, і сёння ж Міколу Статкевіча, зноў жа Алеся Беляцкага, зноў жа Паўла Северінца, да і шмат іншых вядомых палітычных вязняў. А колькі невядомых сёння побач са сваімі сем'ямі. Пагэтаму тым, хто кажа, стаять до апошняга палітвязня, ну, па-першае, я вось скажу, што не лічу, што ні адзін палітвязень, які быў там, ні адзін чалавек, які быў там, не скажа до апошняга палітвязня, таму што жыццё гэта самае галоўнае, што ёсць у чалавека. Калі няма чалавека, дык навошта ўсё астатняе? І калі мы кажам, што жыццё гэта галоўная каштоўнасць, ну тады за якія каштоўнасці нас прызываюць дзейнічаць тыя, хто супраць перамоваў. Дарэчы, наконт размоваў я гляджу, што вы неаднаразова на сваім фейсбуку размаўлялі з Юрыем Васкрасенскім, і вось у гэтым кантэксце мне б хацелася пацікавіцца ў вас, якія ў вас адчуванні ад размоваў з Юрыем? Як бы, да, насамрэч, жа, напэўна, разы 3 мы публічна з Юрыем Васкрасенскім размаўлялі. Вось, я пачаў з ім размаўляць дзеля, першую размову правёў дзеля вызвалення зноў жа свайго сябра і паплечніка па праваабароне Алеся Беляцкага. Я задаваў канкрэтнае пытанне, які кошт сёння, каб Алесь Беляцкі вечарам аказаўся дома. Я падсвечыў гэтую праблему таго, што на той момант, дарэчы, Алесь Беляцкі, нобелеўскі лаўрэат, быў адзіны нобелеўскі лаўрэат нават не ў Еўропе, а ва ўсім свеце, які знаходзіўся за кратамі, насіў турэмную робу. Таму што на той час іранскі рэжым выпусціў для лячэння нобелеўскую лаўрэатку іранскага паходжання Наргіз. Лаўрэатку прэміі міра я маю на ўвазе. Безумоўна, лічу, што гэта таксама вось падсвечванне гэтай праблемы ў публічнай прасторы. Безумоўна, у тым ліку яно і паўплывала на канчатковае рашэнне афіцыйнага Мінска, таму што мы ведаем, што, напрыклад, і летам былі вызваленні, і восенню былі вызваленні, але Беляцкі заставаўся за кратамі. І толькі вось 13 снежня ён апынуўся ў ліку тых, каго вызвалілі. Ці быў бы ён вызвалены, каб яго прозвішча заставалася в цені? Пытанне, на якое не так проста адказаць. Пагэтаму такія перамовы, яны, лічу, патрэбны. І зноў жа у размове з тым жа палітолагам
сябрам камісіі, дарэчы, па вяртанню так званай камісіі, якая дзейнічае да сёння ў Беларусі. У гэтых размовах я падсвечваю якраз тыя праблемы, якія мы, праваабаронцы, бачым. Вось зноў жа па Міколе Статкевіча напярэдадні накануне Новага года я размаўляў, апошняя размова была з Воскресенскім. Я задаваў прямо пытанне яму, які кошт, вось, чаму нельга вызваліць з-за кратаў Міколу Статкевіча? Вось, чаму нельга дазволіць яму застацца ў краіне? Вось, гэтыя пытанні зноў жа прагучалі ў нашай размове. Я лічу, што Воскресенскі гэта той чалавек, які можа задаваць пытанні Лукашэнку. Мы бачылі на ўсеагульным гэтым беларускім сходзе, што ён задаваў гэтыя пытанні, што ён знаходзіцца ў гэтай абойме каля Лукашэнкі. Вось. Ну і бачна, што ён у якіхсьці момантах можа у тым ліку ўплываць і на вызваленне таго ці іншага палітвязня. Вось тое, што адбылося, дарэчы, з цяжарнай гэтай жанчынай Натальяй Левай, зноў жа я так скажу вам, што Юрий Воскресенскі таксама удзельнічаў, у нейкім сэнсе удзельнічаў у лёсе гэтай жанчыны. Менавіта Юрий Воскресенскі паклаў Александру Лукашенко мой відэаролік у TikTok на стол Лукашенку. То бок тут мы можам казаць, што Юрий Воскресенскі насамрэч можа дапамагчы ў гэтым пытанні вызвалення вязняў. Як бы, ведаеце, як бы мы не ставіліся да гэтых людзей, якія на тым берагу, як прынята гэта казаць, але мой досвед узаемадзеяння з гэтым чалавекам паказвае, што ён можа падымаць тыя пытанні, якія нас хвалююць на дастаткова высокім узроўні. Ён можа на ўзроўні Лукашэнкі ставіць тую ці іншую праблему. Калі, канешне, ён палічыць гэта як бы правільным, таму што у яго ж таксама ёсць свае прынцыпы. Это ж не тое, што я вось патэлефанаваў Воскресенскаму да кажу: слухай, ну выпусці там таго-тагосьці. Так гэта не працуе. Яно працуе ў комплексе, калі вось якаясьці такая, можа, выключная сітуацыя. Калі ёсць якаясьці праблема такая, праблема сістэмная, її ж можна падсвеціць, каб лішні раз напамятаць зноў жа на афіцыйным Мінску, што вось паглядзіце, як на вас глядзіць увесь свет, калі ў Беларусі існуе такая праблема. Ну, напрыклад, да? Вось, давайте гэта мяняць. Калі размаўляць вось у такім тоне, не абражаючы чалавека, не гледзячы на нашы розныя светапогляды, да? Вось, калі не абражаць чалавека, размаўляць спакойна, гэтыя людзі да нас ставяцца так жа паважліва. Ну, дарэчы, ніколі Воскресенскі не дапусціў у нашых размовах там абразы ў сувязі з маімі перакананнямі ці ў сувязі з тым, што я з ім размаўляю на мове. Вось, напрыклад, з павагай ставіцца, і па гэтаму я казаў і кажу яшчэ раз, якся ў мяне запыталі, вось, а хто табе даў права, да, размаўляць з Воскресенскім, а я адказваю: опер на зоне мне даў права размаўляць з Воскресенскім. Вось і ўсё. Мне нікому не патрэбна ніякае права. Калі ёсць эфект ад гэтых размоў, лічу, што трэба размаўляць. А ці былі нейкія умовы да вас, гаспадар Леонид, каб пакласці вось гэты ваш ролік на стол Лукашенка? Ніякіх фактычна умоў не было. Ну што гэта за умовы? Вы зараз кажаце на тое, ці прапановвалі мне супрацоўніцтва. Апошні раз супрацоўніцтва з беларускім КДБ, гэта публічны кейс, мне прапановвалі ў 2007 годзе, гэта колькі? Ну, 19 год назад. Вось, ну, на зоне там яшчэ мне прапановвалі супрацоўніцтва запісацца, зняцца ў кіно беларускім для беларускага тэлебачання, да? Вось, такая прапанова таксама паступала. Іншых прапаноў, у тым ліку ад Воскресенскага, пра якоесьці супрацоўніцтва з беларускім рэжымам мне не паступала. Ну, яны ведаюць мои перакананні, і для мяне ёсць чырвоныя лініі, за якія я ніколі не заплыву. І у тым ліку я гэта прадэманстраваў, напрыклад, і ў калоніі, калі мяне схілялі да прызнання, напрыклад, віны, вельмі жорсткія ўмовы стварылі для адбыцця пакарання, нават вызваляўся ў статусе злоснага парушальніка, які не стаў на шлях выпраўлення. Тым не менш, я
на даволі такім невялікім тэрміне 3 гады вытрымаў сваю лінію і не заплыў за чырвоны, як кажуць, буёк. Я нагадаю, што сёння з намі на сувязі быў беларускі праваабаронца, былы палітвязень Леонід Судаленко. Дзякуй вам, спадар Леонід, што далучыліся да нас, знайшлі час і завіталі Добранач. наш канал.